Заключны гульнявы дзень Кубка Белгазпромбанка стаў вырашальным. У галоўным матчы трохдзённага турніру сустрэліся французскі Сен-Рафаэль і БГК, якія да гэтага выступалі без паражэнняў. Паядынак для гаспадароў пляцоўкі стартаваў няўдала. Практычна кожную атаку французы завяршалі дакладным кідком па брэсцкіх варотах. Мяшкоўцы не маглі адказаць ні добрай абаронай, ні дакладнымі кідкамі. Да сярэдзіны першага тайма гаспадары прайгравалі 4-11. Але трэнер БГК Сергей Бебешка змог знайсці джокер. Выход Івана Мацкевіча і упэўненая гульня ў варотах дапамагла камандзе адчуць упэўненасць. Мяшкоўцы не толькі выраўнялі гульню, а і ў канцоўцы тайма выйшлі наперад. Другі тайм мяшкоўцы правялі больш упэўнена. Каманда спакойна кантралявала ход сустрэчы, нарошчваючы свой адрыў. У выніку БГК стаў шасціразовым пераможцам гэтага турніру. Мы играем 3 дня подряд. Что-то должно было не так пойти. Ну, мне, конечно, это всегда хочется, чтобы все так шло. Но, в принципе, наверное, где-то еще приятнее то, что мы все-таки собрались, отыграли 7 мячей, если мне память не изменяет, в первом тайме. Ну, вдвойне приятно. Такие победы, в принципе, мы показали, значит, что, ну, помимо того, что мы еще, так скажем, не до конца сыграны, по крайней мере, характер эта команда имеет. Несмотря на то, что турнир товарищеский, на наших играх буквально был заполнен зал, была атмосфера, которая у нас обычно бывает на Лиге чемпионов. Спартыўны уік-энд працягнуўся цікавай і напружанай гульнёй «Дынама» і «Шахцёра». Лідар табліцы жоўта-чорныя лепш прыстасаваліся да мокрага газона і досыць хутка адкрылі лік. У далейшым госці мелі яшчэ некалькі добрых магчымасцяў развіць перамогу, але мяч ляцеў міма брэсцкіх варот. «Дынама» імкнулася гуляць на контратаках. Атрымалася не вельмі. У сярэдзіне другога тайма госці забілі другі гол. Навец са штрафнога і 0-2. Здавалася, на гэтым усё. «Дынама» зноў прайграе, але іх настойлівасць прынесла свой плён. На 81-й хвіліне Дмітрий Алісейка трапна прабіў у бліжні кут. А праз 3 хвіліны пасля розыгрышу штрафнога эфектным ударам галавой Артём Мілеўскі зраўняў лік. Трыбуны гналі каманду наперад. Перамога была блізка, але не ў гэты раз. Як вынік, баявая нічыя 2-2. Эмоции от матча только положительные. При таких трибунах, таких болельщиках переиграть просто нельзя плохо. Поэтому я считаю, второй тайм мы сыграли, просто не повезло чуть-чуть, не дожали. Мы испытываем себя, мы пытаемся исправить положение. Заранее отдаем сопернику преимущество, потом пытаемся героически исправить положение. Второй тайм, считаю, полностью переиграли, но стандартное положение, которое мы обращали внимание, это один из козырей «Шахтера», привел к успеху. Вторым таймом мы довольны. Наверное, можно быть отчасти довольным итоговым счетом. Па выніках 19-го тура «Дынама» засталося на 8-м радку турнірнай табліцы. Наступныя хатнія гульні толькі ў верасні.